Слухай, апошняе, з чаго я выпаў, гэта ад таго, як дядька Егор, а.к.а. Камбэх, умее крычаць. Ну. Вось. Да, ён мне паказваў якраз гэты кавер, калі тут ноччу. Гэта кавер? Калі ён перепеў, гэта кавер? Ну так, ну, кавер, пераклад, я не ведаю. Ну так, нешта карацей, такое. Ідзіце на YouTube, пані Белу. Канкурэнцыя, да, Музмане, калі ласачка, ідзіце. Так, там. Егор крычыць палепей. Так, там Ці што, каманда Ані Белу ніякага записала, дызрэспекта Музмане, малайчына дзяўчына. Записала кавер на «Рамблінг», гэта опенінг четвертага сезона, калі я не памыляюся, так, і там. Мне вельмі падабаўся арыгінал. Вось, і калі я ўключыў гэты кавер, я такі: «Вау, дядька Егор, а ты так можаш?» Я адразу ему напісаў, тыпу, скінем MP3. Ён мне скінуў, я зараз час ад часу просто ўрубаю А чаму, сабе і вось праз цікава, Telegram. чаму Чаму яны на Да, Егор, калі не глядзіш, выкладаюць? чаму вы не на Spotify гэта не зальеце? Ну, слухай, ён жа там да ці не што? меў, не имее ніякага дачынення. Ну і што, просто сам трек можна ж Спытаю заліць. кого-небудзь. Да, можна заліць на Spotify, чаму не, няхай это знойдзецца пару вар'ятаў, якія як Вадзім і я, які будуць гэта слухаць, чаму не? Пару вар'ятаў, нічога сабе, там, мне падаецца, база Не, слухайте, будзе. вы Ух. калі зайдзеце просто паглядзець, колькі збіраюць опенінгі на Spotify розных аніме, там просто, блядь, там такія лічбы, Ну там, так. там просто, бля, тыпу по 10 лямаў праслухоўванняў на месяц прылетае ім, это вау просто. Так, будам крыху хуценька. А чаму мы хуценька? Таму што на нашым патрыёне выйшаў прадчастка асноўнага падкасту на 40 хвілін, а на дадзены момант за акном 20 гадзін 16 хвілін, і Да, мы пасля працы. Да, трэба неяк паспаць, напрыклад. Так. Я, дарэчы, до того моманту, як ты прыехаў, я спаў. Я прыехаў з Цудоўна. працы сёння, лёг спаць, прачнуўся, і ты прыехаў. Так, а что у нас яшчэ? У нас яшчэ Oculus Rift. Не, у нас яшчэ Oculus Rift, Oculus Rift не існуе, Oculus бля. Quest. Oculus Quest, да. Гэта па-першае, а па-другое, Вожыку забанілі тэлеграм-канал, і ён стварыў новы тэлеграм-канал. Подписывайтесь на новы тэлеграм-канал. Трэцяе, мой родны гук, зараз вы можете заданаціць майму роднаму гуку ад 10 даляраў, атрымаць пасля пераклад мультфільму «Німона», гэта тыпу сайфай рыцары, неяк так можна назваць. Але да гэтага тут акцыя, блядь, 2 плюс 1, як у бедронцы, белапалякі зразумелі. Я такі, што? Да гэтага Я е такі, цо? Да гэтага перакладу вам яшчэ будзе пераклад «Піратаў Карыбскага мора». Так, ужо рэлізнуты. Я ачмурэў ад таго, што ён ідзе 2 хвіліны 40, ой, 2 гадзіны 40 хвілін, бо я думаў, што «Пірат Карыбскага мора» там цягнуцца, ну, не ведаю, полторы гадзіны. Да, я збіраюся іх паглядзець на Окулусе якраз. Ну вось, і яшчэ камрып Дэдпула. Камрып, дарэчы, Нармальны цалкам. Нармальны, але я такі: не, я буду чакаць. Я таксама пачакаю, я не буду глядзець. Мне просто зноў такі, калі Егор прыязджаў, ён мне паказаў частку вось гэтай закуліснай працы, як ён сводзіць і як яму прысылаюць гэта на агучку. Конечно, это настолькі іншы сусвет для мяне, разумееш, что я такі: «Вау, вы гэта так робіце?» Вельмі моцна прафесійна гэта. Ну, конечно, вельмі ўражвае тое, што яны зараз робяць, і гэта Мой сёння родны гук. Я сёння зненацку зайшоў у Твиттер, і там, блядь, прям нейкая спрэчка была наконт таго, што нехта там пераклаў «Безумнага Макса» «Фурыёсу». Да, і там нешта на кшталт таго, што тыпу, бля, там Расейшчына. Да, не, Ну, там, абы не было расейшчыны, да, што там пераклалі. не форма, а хорма. Ну, вось гэта гэта. Чубака, ну господи, Чубака є Чубака, Чубака заўсёды будзе Чубакай. Вось. Чубака заўсёды будзе. Ніякага дызрэспекту, ці што, толькі жарты, пацаны, всё добра. Ха-ха. Ну, что ты хвалюешься, что тебе отменить у Твиттере? Так меня же уже отменили, я ж педофил, ты забыл? А, ну гэта пінскі кошык толькі тебе адменіла. Ці адмяніў? Я не ведаю, пацаны. Карацей, что у нас? Oculus Quest. Дзякуй, дядька Барада, за тое, что і я, дарэчы, до конца не разумею, ці даў ён мне яго просто ў карыстанне, ці падарыў. Бо я ему напісаў, колькі з мяне, а ён такі: ніколькі. Атрымлівай задавальненне. Мне гэта хуйня нахуй не трэба. Ось я не ведаю, ці трэба яна яму, можа, ён потым у адзін момант мне такі, ведаеш, пасярод ночы такі: Вадзім, Высылай. я ў Вільні. Над ложкам Я ў такі. Панарах, табе пизда. Дзякуй, што спаліў, дзе я жыву. Да, то так ніхто не ведаў. А хто ведаў? Усе, хто до нас прыязджаў піць, Ніхто. піць безалкагольны Два віскі. чалавекі? Да, А, да. безалкагольны віскі прыязджаў піць адзін. Не, чаму двое, яны же дваіх прыязджалі. А Такая увогуле яна ж нас троіх. не слухае. Ну і ладно. Ну. Затое грошы на Патрыён, это галоўнае. Можете нас не слухаць, галоўнае, заносіце Ну, так- грошы на Патрыён. Карацей, Oculus Quest. Другая рэвізія у мяне 64 гігабайты. Ну, у меня Full обвес. 128. Ну вось, нахуй не патрэбна гэта 128. Я фільмы туды пампую, Бля, не выдаляю я просто. таксама і А што табе перашкаджае выдаліць фільмы? Мне впадлу. А, цудоўна. А чаму ты іх на ты пампуеш, калі табе То бок пампаваць табе не ўпадлу, а выдаляць падлу? Не, я просто зайшоў на баравік, напампаваў фільмаў, закінуў на квест і просто час ад часу врубаю, ведаеш, тыпу по 20 хвілін гляджу і вырубаю. Я паглядзеў на гэта, дарэчы, было на тваім яшчэ Окулусе, калі ты мне яго даваў. Гэта я паглядзеў House of the Dragon. Вось, два сезоны. Калі вам падабаецца «Гульня тронаў», бля, ідзіце глядзець Вельмі House of the Dragon. досвед глядзець во віртуальным кінотэатры серыялы. Это, конечно, вау. Да, моцна Ці ўраджвае. YouTube. Не, слухай, ну, YouTube я не глядзеў, я там паглядзеў апошні сезон «Рыка і Морці». Вось, і з серыялаў я часткова пачаў пераглядаць «Як я сустрэў вашу маму», але мне здаецца, паглядзеў 34 серыі і зразумеў, што я ўжо настолькі моцна Слухай, ты гэтыя серыялы глядзіш на фоне ўвесь час, што мне падаецца, вось, гэта да, не той серыял ты абраў. Якога-небудзь «Тэда Ласа» новы сезон, магчыма, але гэта «Тэд Ласа» ўжо скончыўся. Новы сезон. Ну, так вось, і вось калі пазаўчора, мне падаецца, я паглядзеў «Другую выдму». Нарэшце, ось я паглядзеў «Другую выдму», і я Ой, такі, Макса. Так, я такі: «Дэні Вільнёў, а можна, калі ласачка, яшчэ мне спадабалася?» А ты тады мне пісаў про тое, што калі трэцяя выдма. Так. Ну да, магчыма. Ну вось, я такі: Ну, «Блин». наколькі я разумею, там яшчэ тыпу ўсё на этапе сцэнара знаходзіцца на дадзены момант. Я «Другую выдму» да сіх не глядзеў і вось неяк няма Слухай, няма вось на эмацыйнага Окулусе рэсурсу. гэта тое, што трэба глядзець. Ну, тыпу, ты ў А ты на маім кінотэатру Окулусе глядзеў? Не, Не засталося ўжо ўжо? А ты ў на 3D глядзеў яго ці Не, звычайна? звычайна. Ты спрабаваў 3D глядзець Бля, нешта? мне вельмі балюча ад 3D ў Окулусе. Ну, мне трэба А мне нармальна. чамусьці вочы зводзіць. Вось, я не ведаю, і я такі Не ведаю, мне нормально. Вось я не ведаю чаму, але ў тваім Окулусе у мяне ўвесь час быў нейкі Таму што расфокус. У мяне няма гэтай штукі зверху, она тебя А ў съезжае. барады я таксама не карыстаўся гэтай штукай. Сур'ёзна? Так. Ну окей. Бо Я у не яго ведаю. ёсць просто такая прокладка зверху, як казырок яна зроблена. Яна трымае яго больш-менш, тыпу. А, окей, ну магчыма. Я не ведаю, вы ж там спрабавалі гуляць у нейкую настолку. Чаму спрабавалі? Мы з спадаром Гомзікам, подписывайтесь на Гомзіка, Спасылачку ўнізе. Так, праграмісткі кут. Мы з ім гулялі ў гульню, якая называется «Дэмео». Гэта амаль што можна назваць настолкай. Ось, ну, то бок у тебе ёсць поле, у тебе ёсць нейкія героі, у тебе ёсць іх спелы. Наколькі я памятаю, на канале VR па-беларуску. VR па-беларуску, там ёсць відэа, запіс. Так, запіс таго, як мы гулялі. Таксама можете подпісацца, паглядзець, перадаць прывітанне паважанаму спадару Гомзіку. Ну дык вось, і карацей, я паспрабаваў яшчэ гульні. Першыя гульні, якія спрабаваў, мне ад іх было чамусьці вельмі не вельмі, бо адчуванне у мяне было, ну, я не ведаю, можа, я просто не звык да гэтага яшчэ, але на той момант я адчуваў, быццам бы за мной нехта сочыць. Ну, ось ты ведаеш, ты стаіш ось у Окулусе, ты стаіш пасярод нейкага поля, ты азіраешся вакол, нікога няма, але мозг такі, тыпу, а можа, там нехта вось з табой стаіць. Да, есть такое, я ведаю. Гэта як У меня гэта гэта гісторыя з Гарыс Модам. У меня гэта херня яшчэ і в онлайн кінотэатры, таму што я і не ведаю чаму, у мяне, короче, тело, яно не забывае про тое, што я існую ў рэальнасці. Я гляджу гэта в онлайн кінотэатры, ты азіраешся, но як бы тыпу няма нікога побач. Вось, але у мяне пачынаецца параноя, што нехта у пакоях знаходзіцца ў гэты момант. Вось, і я такі тыпу: «Э?» Так, і мне вось гэта неяк прыйшлося пабароць. Ну, я перашагнуў праз сябе, можна так сказаць. І зараз, слухай, добра, ёсць добрыя VR-гульні насамрэч. Ну, тыпу, есть вельмі тактыкульныя VR-гульні. Гэтага. Вось. Я вось хочу паспрабаваць вось гэтую настолку з вами пагуляць. Вось прышпільна на, мне здаецца, у траіх было б зарубіцца. Ну, там але я, я не честно понимаю, кажучы, прыхуеў, які нармальны гук у Окулусе у мікрафона. Так, мы пісаліся, дарэчы, цалкам на Окулус. Да, это тыпу, ну, не под майкі, конечно, але у цэлым Ну, нормас. так. Ну, насамрэч нормас. Вось. І, карацей, што Окулус, да чаго мы гэтага пачалі? Праходзіла імпрэза Мета, на якім яны показалі Фейсбука. Ну, Facebook. Я ўсё яшчэ адмаўляюся называць гэта Мета. Я чакаю, калі яны назад павернуць назву. І, карацей, что там показалі? Там показалі новы Oculus Quest 3S. Гэта Oculus, які яго называюць больш палепшаным танны. Не той что гэта палепшаны другі Oculus. Ну да. Вось. Ці больш танны трэці. Ці Вось. больш танны трэці. Там, Так, да. таму што ён будзе Гледзячы, з каштаваць якой кропкі зору просто на гэта глядзець. Так, на 128 гігабайт ён каштуе, калі я не памыляюся, 300 евро. На 256 он будзе каштаваць 400 евро, что для Oculus на дадзены момант вы Гэта адзін з самых танных шлемаў, і калі вось гэта, і мне здаецца, вось 3S зараз гэта ідэальная кропка ўваходу ў VR. Улічваючы, што гэта вельмі тэхналагічна на Да, дадзены момант. Гэта, конечно, бляха, нават другі Oculus выкліківае у цябе вау-эфект просто. Пакуль знешнія камеры не врубаюцца. Ну да, факт, яны яшчэ і чорна-белыя, ты такі: «Блядь, ебать, я сабака, у мяне і так праблемы з колерамі, а тут яшчэ і чорна-белыя». Ну ось, яшчэ цікава тое, што яны паказалі, ну, яны будуць абнаўляць гэтых аватараў, бо, калі хто не ведае, аватары у Окулусе, яны Крынж. выглядаюць у любым выпадку як жанчына з вусамі. Ну вось, тыпу, калі ты робіш Тлустая. мужчыны, калі ты робіш мужчыну, у цябе атрымліваецца жанчына з вусамі. Вось, ну, типа, прыблізна так. Я не ведаю, чым праблема. І вось яны гэта паляпшаюць, і яны паказалі такі цудоўны момант, тое, што аватары цалкам рухаюць усімі канцавінамі. Канцавінамі, так. Прышпільна. І ёсць думкі аб тым, што, магчыма, яны будуць паказваць нейкія трекеры. І калі гэта будуць нейкія танныя трекеры, там, не ведаю, до 100 евро, ну, мне падаецца, гэта цудоўна цалкам для ўсяго цела. Усё роўна набываць пакуль новую Гэта для тых, хто прям вось гуляе, гуляе Ну да, гульні. да. І калі яны будуць гэтыя трекеры падтрымліваць другі Окулус, што хутчэй за ўсё будзе. Ну, дарэчы, другі Окулус яны перасталі вырабляць, вырабніцтва спынілася, і до конца гэтага года яны намерены распрадаць усё, што ў іх ёсць на складах. Ну, вось. Таксама Самая выдатная кропка ўваходу на дадзены момант — набываць сабе другі Окулус на 64 гіга. Можете нахуй на аўтарычкі, розніцы, блядь, ніякай не будзе, і глядзець фільмы, паспрабаваць VR гульні і ў цэлым атрымаць экспірыенс, я не ведаю, пасядзець там 100 гадзін, потым скінуць на куфары, нармас цалкам. Слухай, я зараз не выяўляю для сябе нешта іншае, дзе я б мог бы паглядзець кіно. Ну, Да, тыпу, есть такое. Фільмы паглядзець, я такі: «Не, ну я пачакаю там некалькі хвілін, я спампую яго на Окулус і буду глядзець уже у кінотэатры на вялікім экране». Вось, я такі: «Вау, гэта цудоўна». Таксама яшчэ Цукерберг, ён паказаў акуляры AR. Да, праўда, яны выглядаюць як Яны выглядаюць добра. Ну, хер ведае, ну, Дядька, тыпу, дызайн, як по мне, ну, тыпу, вось зусім Ён такі выглядае як просто Ray-Ban з большымі гэтымі рамкамі рамкамі. такімі, да. Так, у нас нашай элітарнай суполачкі напісалі, што ён выглядае як акуляры з Лего Дупла. Я такі: «Ну так, гэта выглядае як акуляры з Лего Дупла». І на дадзены момант іх ніяк не атрымаць. Цукерберг заявіў, што іх на дадзены момант змогуць атрымаць толькі супрацоўнікі Мета і нейкія абраныя людзі. Вось, а чаму іх яны показалі гэта просто як прататып? Чаму? Таму што на дадзены момант Цукерберг сказаў, што яны вельмі шмат каштуюць у вытворчасці. То бок вырабніцтва адных такіх акуляр каштуе 1000 даляраў. Ось, і ён такі: «Не, мы хочам, каб гэта каштавала танней». І яны вось будуць паляпшаць гэта ўсё. Я не ведаю, калі гэта ўсё адбудзецца, але, ну, вы можете бачыць на сваіх экранах гэтыя акуляры, калі ваб'еце у сваім гугле Мета Орыон. Вось там паглядзіце, і будзе цудоўна. Ну шо? Что дальше? Що? iOS 18. Давай пачнем з класікі. Прывітанне ўсім, першы гікаўскі. Да, 63, мне здаецца, выпуск, потому что у нас там быў 61,9, потым 62. Вось, что у нас класічна сёння? Я бы хацеў назваць гэты падкаст: у гэтым падкасці быў павінен быць айці барада, але у яго не атрымалася. Вось, Патрыён, лайк, шэр, дзякуй за мову, подписываемся на ўсіх, на каго мы кінулі спасылкі, і заносіце ўсім грошыкі. Як кажуць, рабіце по-беларуску, буду глядзець. Вось. Так, згодны. Бля. Айфоны. Айфоны. Да, новыя айфоны. Была прэзентацыя новых айфонаў, якую, честно кажучы, я вельмі хацеў паглядзець, і ў дзень, калі была гэтая прэзентацыя, настолькі моцна запорхаўся, што я просто лёг спаць і не стаў чакаць там колькі, 3 гадзін ночы ці. Сур'ёзна? Да, і што у выніку прэзентавалі? Па-першае, 16 айфоны. Что ты думаешь наконт 16 айфонаў? Я думаю, что гэта нахуй не патрэбна нікому рэч, можна было не прэзентаваць. Слухай, так же само, як і 15. Не, ну у 15 хаця б, чувак, там было тыпу Что? Ну, Что там было? у звычайнай версіі 15 iPhone з'явілася хаця б, ну, тыпу вось гэты глазок, які, тыпу, цяпер ён ёсць і ў Island? звычайнай версіі, да, Dynamic Island. Які з'явіўся ў 14 Pro Max? Да. Вось, але цяпер он хаця бы ў звычайнай версіі, там хоць нешта можна было паказаць. Зараз гэта цалкам мінорнае для мяне абнаўленне, плюс Добра, наверх у 16 айфоне з'явілася кнопка камеры. Да, она з'явілася ў 15. Не. Ну, тыпу, яшчэ одна кнопка, якая там Сэнсорная кнопка. Да. Ну, Ну. І, дарэчы, Вырабнікі чехлоў, прывітанне. Да. Хуй ведае, як гэта будзе працаваць. Як у вас справа, да, увогуле. Ну. Прышпільна. Ну, гэта не тое, што нейкая сэнсорная, ну, гэта кнопка, з якой трэба взаемадзейнічаць фізычна. Да, ты І ці гэта трэба ў чехле рабіць нейкі выраз? І там же якім ты ёсць яшчэ павінен прасоўваць? double tap, як на звычайнай камеры, то бок ты крыху націскиваешь, ён, ну, фокусируется, а потым толькі здымае. То бок это та ж самая логіка, якая ёсць на зеркальных ці беззеркальных камерах. Каму яно нахуй патрэбна, я пакуль не разумею. І з тых, ну, тыпу, вось з усяго таго, што я зразумеў, ну, тыпу, стандартная камера айфона, яна не такая ахеренная, каб здымаць на яе вось прафесійныя фотаздымкі, і ўсе тыя, хто займаюцца Ну, чаму выкінуты зняў на яе кліп? Не на стандартную камеру, не на стандартную 16 айфона. Не на стандартную аплікацыю камеры, я про гэта. Там яшчэ і Эх. парасончык быў. Ну, кайф. Короче, я струк ведае, для мяне, ну, тыпу, я вось як жыву з Ой, ну 14 гэта ж, айфоном, бля. буду жыць далей і нічога не буду Гэта сабе ж думаць. Я хочу нагадаць, што ты 14 айфон набыў на старце. Так. Вось, і слухай, у мяне Выключна из-за того, что у тебе У XR мяне полетела. iPad 2019 года выдатнейшы працуе да сіх, я на ім гляджу YouTube, і ўсё пиздата, і буду змяняць яго толькі тады, калі паламаецца канчаткова, і ўсё. Але, каб ты разумеў, ён у мяне, блядь, у ідэальным стане, ніводнай драпіны, нічога такога. Мне на ім ёсць, да яго есть Apple Pencil, якім я час ад часу, но я на ім час ад часу па працы малюю, таксама ўсё выдатна працуе, і калі толькі зламаецца, толькі тады буду нешта мяняць. Таму Apple Pen, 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 бля. Pen, Pineapple, Apple Pen. Божух, на які стары мем ты вспомніў. Тут. Да і мы не Я маладзеем. памятаю, быў This is хорошо, бля, з гэтым мемом. Я памятаю плюс 100 500. Хто не памятае плюс 100 500? Ну, хаця шмат хто не памятае зараз. Шмат хто не ведае. У мяне ёсць гэты супрацоўнік, якога там 2000 Вау, з тэмы на тэму, ну давай. Не, у меня просто есть супрацоўнік 2001 года народжання, вось, і ён, тыпу, ён п'ець, паліць, бля, что, тыпу, табе не 8? Вось, таму неяк так. Цудоўна. Карацей, што яшчэ паказалі? Паказалі новыя AirPods. Так, і ў звычайных AirPodsах з'явілася шумадаў. Просто ў звычайных яны не вакуумныя, не ўнутрыканальныя. Мне цікава, як гэта працуе увогуле. Кажуць, што херово. Ну, хутчэй за ўсё. Але цікавая рэч. Калі-небудзь яны выпусцяць AirPods, на якіх нармальны мікрафон. Вось, тыпу, паглядзіце, калі ласка, на Oculus, на другім Окулусе ёсць нармальны мікрафон, чаму нельга так Мне зрабіць, блядь? падаецца, тому что там мікрафоны знізу і, типу, Я не ведаю, дзе мікрафон у Окулусе знаходзіцца. Карацей, ты бачыў, што яны зрабілі тое, што зараз яны дабіваюцца таго, каб AirPods вызналі як сродкам для дапамогі ў слуху. Ну, тыпу як слухавы апарат. Да, ён насамрэч можа так працаваць, таму што аплікацыі ёсць. Яны хочуць зрабіць гэта на афіцыйна медыцынскім узроўні, ну, тыпу, каб гэта афіцыйна прызнавалі. Здаецца, у іх не атрымаецца. У іх атрымліваецца, дзядзька, у тым ты і справа. А ты уяві, што калі яны, ну, слухавы апарат, які там каштуе, я не ведаю, колькі яны там, ну, дохуя. Дохуя. Звычайна дохуя. Ну, ці AirPods, якія каштуюць тыпу 200-300 евро. Ну да, а к AirPodsам ты заходишь сабе усю экасістэму, заходишь себе iPhone, который цудоўна працуе з AirPods. Тэма: слухавы апарат можа працаваць некалькі тыдняў, AirPods працуюць 5-6 гадзін, і потым іх трэба дазаладоўваць. І, напрыклад... Слухай, дядька, можа, які-небудзь, не ведаю, вельмі моцны рэжым энерга Ну, все роўна яны зберажэння ў рэжыме. Чувак, яны ўсё роўна будуць працаваць у рэжыме празрыстасці, то бок у іх будет працаваць і дынамікі, і адначасова мікрафона, то бок это прыблізна тое ж самае, што ты просто размаўляеш по тэлефоне. То бок, ну, я не ведаю, як яны будуць захоўваць гэтую энергію. Я не ведаю, ну вось як яны показалі ў ролику, жанчына просто нешта стаяла, стаяла, а потым достала, паслухала, така: «Ха-ха-ха», і зняла, і далей яна. Ну, калі так, но ўсё роўна гэта ж не так працуе. Не, ну, калі ў іх атрымаецца, ну, яны атрымаюць вельмі шмат грошай, дзядзька. Ну, вельмі, слухай, зараз вытворчасць AirPodsаў прыносіць грошы болей, чым увесь Spotify. Вось і все, тыпу, ўсё, што трэба ведаць пра AirPods. Я больш у ахеры ад таго, што, па-першае, нехта набывае AirPods Max. Да, я таксама. Гэта самыя убогія. Я іх як паспрабаваў, честно кажучы, я прыхірэў. Ну, іх же зараз крыху іншая версія выйшла, і там можа крыху. А табе распавесці, что там іншае? Распавесці, что там іншае? Ну. Там Type-C выход. І ўсё. Новыя колеры. А, ось, ну, зразумела. І все там той же. У новых AirPodsах стаіць новы чып, у AirPods Max другой версіі яны заставілі стары чып, але добавили некалькі колераў. І вельмі яны 4 гады жылі з тым, что гэты прабачце, сраны ліўчык, вось які, ну, ён незручны. Ну да, это, мне здаецца, самое кепскае, что гэты цудоўны абадок на навушніках за 500 евро, мне падаецца. 500 мільярдаў. Ну ось гэты абаток, ведаеш, быццам бы, я не ведаю, сеткі майго деда для рыбалкі. Не, насамрэч нет, па эрганоміцы яны нармальныя, яны зручныя. То ты хочешь сказать, что ты такі апранаеш, такі: «500 евро». Ты включаешь музыку, такі: «500 евро». Не, ну, ну, ідзі набыць Sony. У плане музыкі, конечно, гэта просто, да, гэта жах сраны. І не абавязкова Sony, можна набыць Сенхайзеры, таксама вельмі выдатна. Вот я гоняю со сваімі, а у мяне не тут. Добра. За 70 евро. Ну да, ты, конечно, накшталт таго, я цалкам задаволены. Я не могу сказаць, что гэта там жах, які херовы гук. Гэта нармальны гук, лепей, мне здаецца, чым вось у наших навушніках, у якіх мы пішемся. Я згубіў свой кейс ад аўдыотэхнікі. Кепска. І што ты рабіць будзеш? Не ведаю, пагляжу дома, бо я яшчэ дома не быў. Я сёння згубіў, я просто прыехаў на працу, Ну, такі, чувак, трэба навушнікі. Ці што ж, просто прыйшоў час набыць сабе AirPods. Не. Чаму, чувак, прошки AirPods реально добрыя. Дядька, Я з імі адганяў дядька, я некалькі ганяў год. у А, ты у прошка ганяў у таксама, другой прошка, да, другіх так, прошках. У другіх прошках я ганяў, і я такі: «Добра, добра, добра». Яны такія ж, як мои Sony, якія у меня былі да гэтага. Памятаю. Вось, а потым я набыў сабе аўдыотэхніку за 75 евро. Да, ну, тут таксама Па зніжцы. цалкам нармальна. І яны тыпу нічым не горш, чым тыя ж самыя прошки. Паспрабуй, кароч, вось моя табе асабістая парада: паспрабуй Sennheiser Momentum другія. Гэта просто, яны каштуюць як прошки, можа, яны каштуюць крыху даражэй за прошки, але яны вось па ўзроўню гука гэта самыя найлепшыя, блядь, затычкі, якія бесправадныя, якія я спрабаваў у сваім жыцці. Яны яшчэ вельмі прышпільна. Моментум 3-4. Она уже 3 3-4, но я толькі другія спрабаваў. А, ого. Колькі? Гэта поўнаразмеркі. Не, стой, Sound. Ну ось третья версия от 169 до 319 Да. евро. Вось, да, яны. Бля, ну. У іх такі ж роўна точно такі ж форм-фактор, як і у маіх. Да, але яны першымі, мне здаецца, выйшлі і, ну да, 299 евро, але 169 у топа. Ну, я не ведаю, на саундзе я гляжу, і вось моментум А, ну гэта для моментум 4 каштуюць Ну, поўнаразмерная. Ты ж сам кажаш, што у цябе вельмі шмат грошай, ты вельмі шмат зарабляеш. Ну, я не хочу марнаваць іх на слухаўкі. Ну, можа. Тыпу, ну аддаваць амаль 300 еўра за слухаўкі па якасці гука, якія, ну, тыпу, мяне мае аўдыотэхнікі цалкам улаштоўваюць, мне Ну цудоўна да. з імі было калісьці з імі цудоўна. Ну вось, што яшчэ выйшла iOS 18, дадалі паузу на відэа. Вах, я не ведаю, я обновился до iOS 18 і такі: ну добра, мне цяпер незручна, что контрол-центр іншы. Таму что калі ты хочаш яго смахнуць вверх, у тебя просто переключается на вкладку з на музыкай. Іншы, так. Да, і мне гэта просто жах як незвычна, таму что трэба вось зусім уніз цягнуць палец, а у меня iPhone 14 плюс, вось гэта лопата, як і у цябе, дарэчы. Вось, ну ты разумееш гэтую боль. І ты ніхера незручна, ніхера не нельга гэта наладаваць і неяк гэта змяніць. Просто я б нахер гэта віджэты просто павыкідываю, я імі ніколі у жыцці Хто карыстаецца віджэтамі, калі ласка, калі вы карыстаецеся віджэтамі, ці існуюць можа Любой які-небудзь чалавек з андроидом. Я не ведаю, я сядзеў калісьці на андроидзе таксама. Я не ведаю, просто я сидел на андроиде, но правда, я сидел на другім андроиде. Апошні андроид, які я бачыў, а трэба гэта было Android карыстацца. 20 24, да. Вось у меня калісьці планшет быў на андроидзе, на трэцім, мне здаецца. Трэці андроид выходзіў толькі для планшету, ён не выходзіў для тэлефонаў. Я струк ведаю, у меня Windows Phone. Ну, Windows Phone у меня таксама быў, пасля гэтага у меня была Не, Nokia добра, Lumia. у мяне ніколі не было Windows Phone. Сур'ёзна, бля? У мяне ў сябра быў. Ахуенно зручна ў плане Падаецца, таму мы юзабіліці. з імі пересталі сябраваць. Да, ну, окей. Такое таксама адбываецца. Мне вось, дарэчы, асабіста шкада, што вось такое адбылося з Windows фонам, таму што пляцоўка сама па сабе была клёвая, і нават тыя аплікацыі, якая сама Microsoft распрацоўвала на той же там Люме 520, якое у меня была, она ахуенно працавала. Струк ведае, мне гэтыя квадраткі, бля. Не, гэта вельмі зручна насамрэч. Плітачкі. Яны ж просто усе наладоўваюцца максімальна. Зараз табе Apple дае магчымасць наладоўваць свой iPhone, такі: бля, ну і гаўно вы зрабілі. Не, ну тыпу я ўсё вось тебе далі гэтую магчымасць, ты хоць што-небудзь змяніў? Не. Вось і я так. Мяне так вельмі, я не гэта не бамбёж, мне падаецца, гэта больш я не неразуменне. Калі нехта Навошта яно не, ўвогуле? Не, я не аб гэтым. Я аб тым, што нехта выкладвае свой дызайн, які ён зрабіў, прыходзяць людзі такія: бля, навошта яны гэта зрабілі? Ну да. Ну, тыпу, чалавек гэта зрабіў для сябе. Ну да. Ён Мяне больш дабівае, тыпу, гэта было у андроидзе 12 год таму. Блядь, дядька, ну пауза на відэа — гэта пиздец. Ну, тыпу, яны б маглі б не дадаваць яе і, тыпу, Нічога б не нічога б не змянілася, да. змянілася, но не, ну Калі што, пауза на відэа была на Syma C65 і ўсё. Пауза на відэа была, блядь, з таго моманту, як у тэлефонах з'явіліся камеры. Ну, здаецца, як на тэлефонах з'явілася відэа. Ну так. Першапачаткова, да. Ох, тыя часы, памятаеш, калі на тэлефонах не было відэа? Я памятаю відэа а майно, і там, дзе самолёты ловушки выкидывают. Да, яно кайфовае, короче. Или Я не гэта ведаю. відэа, дзе дзяўчыне цэгла добра. Бля. Ну ладно, яшчэ мужик з банкай, як бы, ну, Не, мы ну всё гэта ўжо вспомним, да. не Класіка, да, это все База. У школах павінны. Это ты мне кажаш, что я не памятаю, что такое слово, бо не разумею слово «база». Ну так. Короче, давайте да наступнай навіны. Valve цяпер удзельнічае у распрацоўцы Arch Linux. Я спецыяльна дадаў гэтую навіну, таму что Вадзім ніхуя не разумее ў лінуксах, правда, Вадзім? Каб вы разумелі, у меня ноут не запускаецца пасля таго, як я на яго Linux поставил. Да, Вадзім у мяне спытаў, тыпу, які Linux можна паспрабаваць паставіць, я ему сказаў Arch, тому что Arch нехуй ставіць, і там, тыпу, ну дакладная інструкцыя ёсць і што, як усталяваць сабе Arch. Вось. Ён да сих не запускаецца. Да. Што я намагаўся. Блядь. Нічога не змянілася. Да. Пінгвінчык нічога не зрабіў. Калісьці Valve со сваім Half-Lifeом зрабіла вельмі моцную частку папулярызацыі вінды як гульнявай пляцоўкі, цяпер яны спрабуюць праз Steam Deck і сваю вось гэтую SteamOS зрабіць тое ж самае з лінуксамі. То бок у цябе ёсць сістэма, якая цалкам сабрана толькі под гэтую прыладу, і ты можаш як бы вось так вось з ёй узаемадзейнічаць і запускаць праз банкі вайна. Мне здаецца, што гэта ўсё ж таки вайн па сваёй логіцы. Не разумею. Відэа на 7 секунд. Бля. Не, вайн — гэта аплікацыя, якая дапамагае на лінуксах запускаць экзэшныя праграмы. Ну, не Але экзэшныя, толькі а на 7 типу, секунд. На 6. Вайны былі па 6, чувак, а не па 7. А не па 9? Не, па 6. Бля, былі вайны. Вось. Ладно, вайна, ты памятаеш Мы ў гэта? канцы такі: бля, памятаеш, на скале А ты камнем? памятаеш, быў перыскоп, а? Трансляцыі перыскопа. Усе раней, блядь, сядзелі ў перыскопе. Это не Pinterest? Не, гэта не А. Pinterest, Pinterest гэта аплікацыя. Перископ, бля, Да. не, ты вельмі прошарны быў, я туды не залазіў. Да, сур'ёзна? Мгм. Ну ладно. Что зменіцца з гэтага момента? У меня ж голос просел. Это дядька Гейб мне такой: набудь, Ну, сука, про Steam Deck. Габена толькі Да. сур'ёзна. Да. Бо Габен Вось, што, Габен ебе. Па-першае, гэта далёка не першае увогуле ўзаемадзеянне. Гэта далёка не першае. Да, это не першае ўзаемадзеянне Это Valve другое. і лінуксоў. Яны спрабавалі у Steam машин, калі вы памятаеце. Калі вы малады, то вы не памятаеце. Калісьці Valve хацела распрацоўваць гульнявыя кампы на лінуксе. Вось, яны падтрымлівалі распрацоўку на KDE. Мне да сих не зразумела, чаму, блядь, KDE, таму что тыпу KDE перастаў лагаць з апошніх часоў ці. Ладно, я памятаю, апошні, блядь, гэта быў чацвёрты KDE, трэці KDE, чацвёртая я уже не застаў. Бля, не глядзіце на мяне, я не ведаю, аб чым ён кажа. Я Гэта Гэта нейкая эльфійская мова. Навіна чыста, блядь, для мяне, просто як для старога лінуксоіда. Вось. Да, навіна для мяне і для малатка, які таксама да сіх на лінуксах сядзіць. Калі Вось. хочаце выгнаць малатка з чату, кіньце залупу. Что? Ты ведаеш, ну, мои любимые стыкеры з залупай гэтыя я Ну. табе кідаў? Ну. Ну вось, я ў чаце з вожыкам кінуў гэтыя стыкеры, ён сказаў, трэба ці яго выдаляць, і мне ніхто не выдаліў, і ён выйшаў сам з чату, але потым павярнуўся. Дзіўна. Я думаю, зноў кінуць. Бля. Просто чувак не разумее наш гумар зусім. Вось гэта. Подписывайтесь на малатка, дарэчы, да сих гляджу яго стрымы. Ну, даўно стрымы, дарэчы, не запускаў. Вот, ці ўсё добра з пацаном, калі ласка, напішыце. Ну так, ён піша ў чаце вожыка. Вось, Valve і Linux, мы про гэта размаўлялі. Что яшчэ дадаць? Падтрымліваю, нахуй вінду, нахуй мелкамягкіх, калі ласачка, усе разам на вінду ці на макасці, что гэта фряха былая. Нахуй вінду, усе на вінду ці на макась, гэта сказаў ён. Я не Можете сказаў на адматаць і пераслухаць. Нахуй вінду. Так. Linux ці макась? Макась былая фряха, яшчэ раз паўтаруся. Я не ведаю, слухайте, сядзіце на віндзе, не марнуйце сабе нервы. Что, табе кепска жывецца з макбукам? Ты калі макбук набыў, мне пасля гэтага праз тыдзень сказал, что я цяпер не ведаю, як сядзець на віндзе. Я кажу про Linux: не лезьте на Linux, купите Mac. Не, усталюйце сабе што-небудзь, бля, усталюйце, короче, ну ладно, генту — гэта уже попса. Что ёсць более во фряху? О, ёсць гэта, бля, ёсць чалавечы БСД нейкі. Боже мой. Я Я уже яшчэ не чуў памятаю. про Віндзерсмух. Что? Ну, той, які яго можна усталёўваць паверх інделькалі. То? Не шарыць чалавек у лінуксах. Ты маеш на увазе калі Linux? Что? Блять, я просто назваў рандомныя буквы, а ёсць нешта, звязанае з лінуксом? Да, існуе калі Linux. Чувак, ты вось Мы глядзі. все ведаем, что Linux — гэта каль, так что. Не, вы зайдите, короче, на Википедию, просто паглядзіце дрэва Linux дыстрыбутыву. Мне здаецца, любое слово возьми, дадай туды побач Linux, і такі дыстрыбутыў знойдзецца. Сосна Linux. Ну, тут, напрыклад. Ось, Remedy і праблемы, Вадим. Что, у меня ніякіх праблем з Remedy няма. У тебя ёсць? Навіну читай. Ой, карацей, не окупается кампанія. Няма ў іх грошыкаў, скончваюцца паціху грошыкі, бо Алан Вейк неяк вельмі мала прыносіць грошыкаў. Ну да, як заўжды, тая ж самая гісторыя, што была з першым Аланам Вэйкам. Усе такія: «Вау, ахуенная гульня!» Прайшлі яе, да, і тыпу спампавалі з торрентаў. У выніку Рэмэдзі сядзіць у дупе, яны скасавалі распрацоўку. Intel сидзіць у дупе, Рэмэдзі яшчэ. Ну да, у параўнанні у Рэмэдзі ўсё заебок. У іх там хоць ёсць, ведаеш, фінскія бані. Іх ніхто не набыў. А з працэсараў Intel можна просто пабудаваць баню. Яны ж там зараз грэюцца. Наўрад ці з працэсараў Intel можна ўвогуле нешта пабудаваць. Ну, з гэтага гаўна, блядь. Да, цяпер бы да. А калі і пабудуеш, то праз некалькі год яно разваліцца само. Да, дэградуе просто так. Вось, короче, мы крышачку працэсары Intel. Да, маё жыццё, бля, у апошні час дакладна. Што Рэмэдзі? Рэмэдзі зычыць у Тэнсэнта 15 мільёнаў еўра на тое, каб просто «Пацаны, нам трэба». Да, дажыць, дайце да заробка, ну, тыпу, ну, пятнашку, хулі там. Вось зараз у іх ёсць тры праекты. Па-першае, гэта рэмейкі Max Payne 1 і 2, іх фінансуюць Rockstar. Вось існуе шмат Rockstar. шматкарыстальніцкі шутер у сусвеце Кантрола. Ён існуе, але яго няма. Да, ён Кантрол Шродзінгера просто якісьці, блядь, атрымліваецца. І адзіночны сіквел да Кантрол 2. Да сіх не гуляў, не буду гуляць, таму што ненавіджу метроідваніі, усё, акрамя, блядь, Метроид Дрэда. Слухай, ты глядзіш гэтыя ўсе навіны, і мне падаецца, што толькі Габен недзе лікуе. Ну, яго ж увогуле ўсё добра. Ну. Дэдлок у яго збірае просто прагляды, збірае онлайны, да яго людзі ідуць, грошы несуць ім. Не, ну слухай. А ён сидзіць, нічога не робіць. Не, у іх же была гульня гэтая картачная, якую яны закрылі. Hearthstone. Я не памятаю, как она называется, по сусвеце Доты. Дота карт, хай будзе так. Да, няхай будзе Дота карт. Вось яшчэ яны павінны былі атрымаць, зняць эпізод у першым DLC под назвай Night Springs, гэта ці што назва гораду, у якім адбываецца падзея Алана Вейка. Вось яны аб'ядналі ўвесь выразаны контент з Night Springs з другім дадаткам і з дадаткам The Lake of House яно клічацца. Вось у выніку мы побачым, не, у выніку мы ніхуя не побачым, коротко кажучы. Вось зараз на дадзены момант сітуацыя такая, что мы ўвогуле можем і не пабачыць DLC новыя по Алану Вейку, таму что мы можем не побачыць Рэмэдзі. Ну, гэта як самастойную адзінку. Да, потому что Рэмэдзі можа просто ў выніку прадасца там умоўна якому-небудзь, ну, не Рокстару, Рокстар там не набывае. Бля, тут гэта Что гэта, нервы? Co? Нервы. Нервы так. Ну, у мяне ў апошні час з імі праблемы, да. Я про гурт. Нічого, ні аднаго трека, вось честно кажу. Ты ж увесь час сказаў, что нервы, нервы, у Магілёве нервы. Что? Ці не то, не нервы? Я мяне з нейкім зблытаў. Да. Ты ведаеш, зараз адбылася такая сітуацыя, калі ты сядзіш са сваёй дзяўчынай, такі: «Да мы ж гэта глядзелі», а потым ты разумееш, што ты гэта глядзеў з іншай дзяўчынай учора. Не разумею тебе. Да, короче, ну что сказаць Рэмэдзі: не хварэйце, вось, але Земля вам не, пухом. Да, не толькі Рэмэдзі зараз хуёва, тому что хуёва таксама і каму, правильно, Юбісофту. Ай, бля, калі Юбісофту добра было. Ну да. Яны но выпусцілі свой новы Star Wars. Бля, вось, дарэчы, Star Wars Давай, не да. такі кепскі. Ну, насамрэч Star Wars не такі кепскі. Тыпу, гэта не до конца тыповая гульня Юбісофту, ведаеш? Ну да, окей. Тыпу, там вельмі прыгожы не так хуёва, level як дызайн. звычайна у Юбісофце, да. Там, тыпу, прыгожы Але гэта нічога не кажа про тое, што гульня добрая пры гэтым, што яе цікава гуляць і што на яе хочацца прамарнаваць грошы. Дастаткова цікава гуляць, але пытанне ў тым, Ты што набыў? Не. Вось это зараз вось Дядька, блядь, а мне цікава яшчэ ў Dragon's Dogma пагуляць. І Так тыпу, яна прям цудоўная. Ну так ты же яе набыў Для хаця б? мяне не. Нет? Я про другую. А, ты Ну, перша набыў. Мне вельмі цікава пагуляць у другую Dragon's Dogma. Добра, мне было цікава пагуляць і ў другого Хелдайвера. Ты зарадзі яе кансоль сабе набыў, а потым прадаў. А потым прадаў. Да. Зараз скажу, што Space Marine другі гэта Короче, фінансавыя цяжкія, нізкія продажы апошніх праектаў вымусілі Ubisoft пераглядзець свае прыярытэты. Засяродзіцца, калі што, гэта Skull and Bones, які 4A проект. Да, там, я не ведаю, 400 A, мне здаецца, з тым, колькі яны яго распрацоўвалі. Вось яны хацяць засяродзіцца на якасці гульню, цікавасці гульцу, да, на палепшэнні кіравання і вяртанне да арыентацыі на патрэбе гульцоў. Да. Мне вельмі падабаецца, што ў мяне ў скобачках напісана «мда». Я дадаў. Ты дадаў? Так. Добра. Сітуацыю удакладняе перанесены выпуск Assassin's Creed Shadows. Вельмі цікавы момант: яны ж павінны былі яго зараз паказваць на Tokyo Game Show, які Але вось, яны, да, так. да, але ў выніку яны скасавалі паказ, і гэта вельмі прышпільна, такі цікавы: чаму вы яго не хаце паказаць у Японіі? Можа, таму што там ніхуя няма японскага? А можа, таму што яшчэ недзе побач у спіну дыхае другая Цусіма. Да. Ну, гэта умоўна другая, гэта яна не называется. Назва, Я просто не магу выгаварыць гэтую назву. Да, я таксама. Ghost of Йоти. Ну, короче, да. Чучу. І гэта вельмі прышпільна, то што вось у другой Цусіме там усе самураі максімальна абосраныя, там показана вось бедная Максімальна краіна. самурай. Да. А пры гэтым, блядь, у Ubisoft просто открываешь любы геймплейны трейлер новой Assassin's Creed, і там усё вось гэтае, тыпу, такі намацаваныя мужикі у Быццам прыгожых Джоджо рубіў. Да, вот это вельмі сёння яшчэ Паркур гаўно. Сёння ці учора яшчэ пракацілася навіна пра тое, што там будзе праводзіцца спецыйная праверка Ubisoft з боку савета дырэктароў, таму што незразумела, куды там марнуюцца дакладна грошы. І Bloomberg сёння напісаў, што яны баяцца таго, што насамрэч вось гэтая сямейка, якая кіруе насамрэч усім Ubisoftом, што зараз яны думаюць пра тое, што яны нібыта спецыйна выпускаюць хуёвыя недапрацованыя гульні, каб акцыі Ubisoft ебануліся і яны іх маглі выкупіць танней. Вось і вось. А потом яны зробяць хіцяру. Да. Калі ў апошні раз Ubisoft выпускала хіцяру? Першы Assassin's Creed? Far Cry 3. Far Cry 3. Колькі год прайшло? Струк ведае, это можа гульня 2008. Мне здаецца, раней. Не. Не, ну ладно. Слухай, Окей. Мне зараз нават цікава. Слухай, ну кажаш, што яшчэ четвертый Far Cry неблагі ці пятый. Честно кажучы, я гуляў толькі ў трэці. О, ну, я не ведаю. Дата выходу 2012 год. А, 12 увогуле? 12. Добра, мне нешта здавалася, што увогуле якосьці пятага ці Не. Окей, ладно, добро. Працягваючы, мы просто, ведаеш, просто подпиши, тыпу, кампаніі, якім кепска, ў тайм-кодах, таму што зараз будзе ісці размова пра Intel. Акрамя таго, што з іх працэсараў можна пабудаваць нармальную такую лазню, іх хацеў выкупіць ARM. Вось зараз же ідзе вось гэта З графіку іх акцыі можна просто ў пекла спусціцца. Ну так, таму Вось што настолькі ён моцна упаў. Дэградацыя працоў, яны адклікаюць назад парты і гэтак далей, і гэтак далей. Карыстальніцкія водгукі вось зусім у пиздзе. І самае галоўнае, што яны праебалі тэндар на новую PlayStation, вось на распрацоўку гэтых чыпаў для нового PlayStation, і у выніку іх захацеў набыць ARM, а ARM яны якія арму зрабілі? Не, гэта не тыя, на жаль. Бля, было б так прышпільна, калі б ARM зрабілі арму, уяві. Вось ARM хотела под шумок, а у арма зараз усё заебенно. Вось, насамрэч, тыпу, іх есть Qualcomm, вось, і як бы вось ці стой. Бля, что? Нет, да, я пераблытаю. Хіба то не Qualcomm хотели набыць Intel? Не, они Яны набываюць Intel, мне падаецца, частку. У арма лінейка працэсараў як называется? Qualcomm. Нет, Qualcomm гэта кампанія. Ну, Qualcomm не павязана з тым, каб набыць Intel. AMD. Мы просто зараз будем закидывать, да. А, да, все окей, Qualcomm, да. Ну. Короче, у іх ўсё зараз вельмі выдатна у гэтым плане, і увогуле усе лічаць, што за Армам стаіць будучыня. Яны хацелі пад шумок набыць гэта ўсё. Intel адхіліў іх прапанову. Мне вось увогуле цікава, што яны як бы збіраюцца рабіць, таму што гэта падобная гісторыя, якая можа здарыцца, якая здарылася, мне здаецца, ўжо з сотняй кампаній. Там, напрыклад, вось просто з башкі вычапіць Атары, напрыклад, аграменны гігант, у якогасьці ў свой час пайшло ўсё кепска, і у выніку, тыпу, яны прадаліся за 3 копейкі. І, магчыма, гэта зараз будучыня усяго таго, што адбываецца зараз з Інтэлам. Магчыма, просто іх будучыня будзе весці іх у пекла. І вось наши зараз любимыя макбуки, мой MacBook на Core i9 хутка ператварыцца ў тыкву просто. Вось трэба пераходзіць трэба на на M3. M3 Pro Max. Да. Каб увогуле даць там, не ведаю, Да. палову почки. Да, M3 плюс, ведаеш, тыпу, Ныркі. Працэсар павялічаны, з павялічанай дыяганаллю. І ён, ведаеш, ён не дэградуе, не эвалюцыянуе. Так, что яшчэ хочется дадаць? Кампанія, якой кепска, гэта, зразумела, Blizzard, таму что там нешта таксама незразумелае. Вось у новай кнізе журналіста Джейсона Шрайера, калі памятаеш такога, «Кровь, пот и пиксели», напрыклад, была такая вельмі выдатная кніга. Вось яна выйдзе 8 кастрычніка. Сцвярджаецца, што кампанія пачала распрацоўку шутера па сусвеце StarCraft, что даволі незвычайна, потому что ў сусвеце StarCraft ніхуя не выходзіць уже вельмі Нешта мне шмат год. падаецца, што яны паглядзелі на поспех Space Марына другога. Да, я такі: «Бля, у нас таксама есть космодесантники, пацаны». У нас таксама ёсць спіжаны дызайн Вархаммер, ой, свая цікавая гульня. Ой, свой цікавы сусвет. Вось проектом кіруе Дэн Хей, які перайшоў, ведаеш адкуль? З З Ubisoft, блядь. Вось 3 гады таму і быў прадзюсарам серыі Far Cry. Цяпер гульня знаходзіцца на вельмі ранняй стадыі. Ніякіх падрабязнасцяў пра тое, што, магчыма, гэта шматкарыстальніцкі шутер ці гэта сінглплеерны шутер, што ўвогуле з гэтым адбываецца, ніхера не зразумела, але Нешта ну, мне падае, што ніхера не будзе, як і з проектам «Тытаны», які вось быў у я Blizzard. толькі хацеў узгадаць, але проект «Тытан» хаця б ператварыўся у Overwatch. Магчыма, просто, я не ведаю, гэта ператварыцца ў дадатак да Overwatch, але і Overwatch сабе херова адчувае, вельмі херова. Яны, я зараз вось, блядь, а што яны зрабілі з Overwatchем? Ну. Нічога, яны просто яны выкацілі частку. Тыпу, Overwatch 2, які нічым не адрозніваецца ад першай. Там зрабілі нешта его казалі пра сезон. умоўна бясплатным, і ў выніку тыпу, гэта ты же самы Overwatch, у які просто завезлі крышачку PvE контента, які ў выніку яны просто скасавалі, і ну просто ніхуя з ім не зра. Это літаральна ты же самы Overwatch, толькі у яго менш онлайн. Я магу памыляцца, але «Д'ябла» на дадзены момант сябе цудоўна адчувае. «Д'ябла» нормально сябе адчувае, не тое каб цудоўна, ён адчувае сабе нормально праз тое, што яго дадалі ў геймпас і на кампутары, і на Xbox. Тое, што новыя DLC выходзіць. І новыя DLC, і плюс новыя сезоны. То бок, ну, слухай, «Д'ябла» — гэта гульня, якая заўжды была просто пабудавана на рэпетытыўным геймплеі. То бок ты ствараеш персонажа і просто хоть, сука, да бясконцасці ты сядзі вось на новых гэтых сезонах, калі табе прышпільна месіць мобаў. А «Д'ябла» пабудавана так, ох вау, что там прышпільна мачыць мобаў і займацца грындом. Я не ведаю, просто хутчэй за ўсё гэта будзе якісьці лутер-шутер, як мне здаецца, просто таму что ўся індустрыя вось зараз спрыяе. На лутер-шутер, что? Ну нет, ну, тыпу, я, магчыма, памыліўся тэрмінам, не лутер-шутер, но вось, напрыклад, вось у Sony апошняя гэтая гульня, якая правалілася, як она клікалася? «Конкорд». «Конкорд», вось то, гэта што, як жанр называется? Сесіонны шутер. Шматкарыстальніцкі сесіонны шутер, окей, я Типа просто геройскі шутер. Да, во, геройскі шутер, я пераблытаў. Ну слухай, вось, ну, мне здаецца, бля, што вось гэта так нешта цікава, такое. кампанія, якая стварыла гэты жанр, абасралася ў ім жа. Ну да. Я про Blizzard, я не про Sony. Да, ну што першае, Бля, што другі. Ты ж бачыў, што Sony, хутчэй за ўсё, ёсць нейкія дадзеныя аб тым, што Sony змарнавалі на гэты «Конкорд» 400 мільярдаў. Мільёнаў. Мільёнаў. Да, мільярд рублей. Просто Купили Сиэтл. Да, в ВВП, блядь, штата якогасьці. Но там же, слухай, там же гісторыя ўвогуле якая была, что, тыпу, яны ж набывалі студыю, якая распрацоўвала «Канкорд», і яны на той момант, калі яны яе набывалі, ужо прамарнавалі на «Канкорд» 200 мільёнаў. А калі іх набыла Sony, гульня была, тыпу, у цалкам не удобоваримом стане, і таму у Sony у яе выклала і яшчэ 200 мільёнаў. Ну, як бок, я зразумеў, там былі вельмі моцныя кранчы, вось гэтыя. Ну да, і ў выніку што, гэта і хоць неяк дапамагло? Не. Ну вось і ўсё. Sony, мне здаецца, яны зараз просто майстры забіваць шутары, таму што паглядзець на тое, што яны зрабілі з «Хелдайвером», вам трэба было просто завазіць новыя сезоны, падвазіць сезон пасы і рабіць так, каб гульцам было цікава першыя месяцы. Гэта забілі Arrowhead, па-першае. Гэта забілі Sony, забілі. Ну, абавязковая прывязка, да. Першы, ведаеш, вось першы гэты гвоздь у трун «Хелдайвера» забілі Sony з тым, што зрабілі гэтую абавязковую прывязку, але ж яны яе адмянілі. Так, але уже гульцы былі незадаволены. І онлайн пачаў падаць. Я не я ушоў з «Хелдайвера» выключна з-за таго, што мне не хапала контенту. Мне здаецца, гэта як з любымі пратэстамі: першыя пратэсты заўжды пачынаюцца праз, напрыклад, якой-нибудь там эканамічны фактор, не ведаю, паліва падаражала, а потым праз 2 тыдня, калі ўжо там краіна згодна знізіць, блядь, кошты на паліва, ўжо патрабаванні зусім іншыя, яны ўжо ператвараюцца ў палітычныя. І тут прыблізна тое ж самае адбылося. Бесплатно. Тут тое ж самае прыблізна адбылося з «Хелдайвером», таму што, ну, банальна, тыпу, чувакі, а можна, калі ласачка, там аптымізацыі, можна, калі ласачка, там крышачку чаго-небудзь новага, цікавага, таму што контента банальна не хапае. Контента няма. Да. Тыпу, дядька, за 40, 30, добра, там гадзін я рабіў одно і тое ж. Ну, 30 гадзін. Гэта весело, калі ты робіш гэта з кемсьці. Гэта тая ж самая праблема З кімсьці. Як, напрыклад, з Assassin's Creed. Ты вось паглядзеў геймплейны трейлер, табе показалі геймплей Assassin's Creed, ты зайшоў і ты за там літаральна 10 гадзін паглядзеў увесь геймплей 300-гадзіннай гульні. І ты вось сидзіш і потым займаешся просто, блядь, аднатыповым грындом. І Вось больш я не нічым. ведаю, я неяк наткнуўся на стрым нейкага амерыканца по Space Marine другому, і там я заўважыў такую цікавую рэч, што, як мне падалося, гэта звычайны карыдорны шутер, тыпу, той увесь ажыятаж вакол колькасці ворагаў, тыпу, гэта толькі, ведаеш, яны паказалі гэта у геймплейных трейлерах, гэта было ў пачатку гульні, а далей гэта просто, ну, тыпу, карыдорны шутер звычайны, тыпу, цікава ці гарбата, я не ведаю. Калі хто гуляў, напишите, я вас буду осуждать. Добра, не, гэта ваша справа, рабіце что хотите, гэта жарт. Вось як я і казаў, PS5 Pro будзе каштаваць каля 1000. Ну, блядь, ну, да, такое я увогуле Пиздец. Мяне больш за ўсё там, мы там далі крыху Мне абмяркуем. падаецца, гэта выключна для аматараў зрабілі. Хутчэй за ўсё, просто калі анансавалі PlayStation 4 Pro, там было зразумела, таму што з'явіліся 4К телекі, якія там ну, попали по нармальным коштам для людзей у магазины, і там у краме можна было сабе яго набыць, а кансоль у тебе 1080p. Нахера табе PS5 Pro, я увогуле не Яны разумею. показывалі магчымасці новай кансолі на гульне, блядь, 90 19 году, блядь, The Last of Us першая. Ну вось, і мяне вельмі моцна дабіла, что там же быў далі State of Play, і яны показалі рэмайстар Horizon Zero Dawn. Гульне колькі, 4 гады? Да, і ты такі сидзіш, тыпу, ну, яна Я не ўпэўнены. Яна, па-першае, і так нармальна глядзіцца зараз на пятай плойке, а па-другое, ну, тыпу, калі іх вось так вот побач паставіць, ты іх нахер не адрозніш. А Вось як просто табе откройте два скриншота і всё. Астробот? Да ніяк, ну, тыпу, Марыо. Ты шо? Просто, блядь, шо, Марыо. охуел? Марыо Одиссей. Ты шо, охуел? Літаральна Марыо Одиссей. Не, твою Марио для детей, Астробот для элиты, блядь. Ну да, я зразумеў, да. Таму і мне гэта Марыо захацеў. І што, што там непонятно механікі мне. падобныя ўсе. Ну, добра, механікі, такі сабе аргумент. State of Play. Слухай, Там на State of Play ўсё, што Што? Не, я просто Што? Dragon's Age. Dragon Age? Ай, так, Dragon Age. О, кстати, дарэчы, з Dragon Age даволі прышпільная тэма атрымалася, таму што раскрылі, колькі копій Dragon Мало. Age не прадалі таго Dragon Age, які быў дагэтуль. А ты ведаў, што ну, тыпу А яны прадалі 11 мільёнаў штук, чувак. Ну так, а гэты Dragon Age вельмі дрэнна прадаецца на дадзены момант. В плане, ён яшчэ не выйшаў. Ну, прадзамовы вельмі дрэнна ідуць. Ну, хер ведае, мне ўвогуле ніякай веры ў Dragon Age няма. У мяне няма ніякай веры ў Даўно. прадзамовы. Ну, таксама, да. Дзякуй гэтаму Hogwarts Legacy за ўсё За тое, гэта. што расплюшчыў вочы. Да, больш ніколі. Sucker Punch. Что Sucker Punch? Яны показалі новага Ghost of Tsushima, які называется, прабачце, Ghost of, як гэта чытаецца? Я не ведаю. Йотэі. Ну, няхай будзе так. Ну вось. Для мяне самае важное вось ва ўсім гэтым — гэта Lego Horizon. Вось. Вось так мало гульн па Лега у нас. Ну да. Я не зразумеў, чаму людзі абурыліся на Sucker Punch из-за галоўнай акторкі. Карацей, гэта яна просіць, каб да яе у яе бок прымалі займеннік «яны». Вось таксама яна называе сябе, яны называюць сябе квірам, чаму у адзіночным ліку, я не разумею, бісексуалам, пансексуалам, чаму не панянкай сексуалкай? Бля, панянка сексуалка гучыць як польскі Бля, падкат. Слухай, мне здаецца, што гэта ахуенная назва для Карацей, твиттера. Панянка сексуалка. Гендерфлюідам. Во, як і так падкасты назовем. Панянка сексуалка. Гендерфлюідам, фуры та барцуном з гамафобіяй, трансфобіі. Людзі за гэтага чамусьці вырашылі абурыцца. Вам не поебать, калі гэта, ну, у гульне гэтага ўсяго не будзе, яна не выйдзе, не скажа вам аб гэтым, і вы не будете ўвесь час хадзіць і замест таго, каб рубаць усіх мячом, я не хочу называть гэта катанай, бо у іх там ёсць нейкія адрозненні. Ось, і яна ж не будзе такая, тыпу: «Гау-гау, я хто там, курва, бобр?» Ну, квадробер. Квадробер, окей. Это зусім нейкая херня для мяне незразумелая. Ой, ну слухай, няма чаго дзецям рабіць, что ты, ну, Не, так я не супраць, я не разумею, чаму да іх даебаліся. А, ты тыпу, аб гэтым? Да. Ну, таму што ніхто ж у дзяцінстве з палкамі не бегаў, не рабіў ра-та-та-та-та-та-та. Ну да. Гэта ж хто такое робіць? Ніхто. Ну ось, а гэта адзінае, што мяне зацікавіла з усяго State of Play. Ну, насамрэч. На Астработу выйдуць новыя боты. Stellar Blade. Слухай, вось так Helldivers 2. Вось так прышпільна показалі тызер другога дадатку для Alan Wake 2, але пры гэтым самі Ремедзі кажуць, што, магчыма, яго і не будзе. Ось. Ну, яны ж Ну, галоўнае, не каб яны кажуць, паказаць. гэта слівы кажуць, што, магчыма, яго не будзе. Короче, да, прышпільна будзе паглядзець. З усяго гэтага State of Play я раблю такі вынік: адзін эксклюзіў на платформе, якая прадвігае сабе эксклюзіўнымі гульнямі, і гэта Астработ. Ghost of Yotei. На піке выходзіць таксама. Таксама выйдзе? Да. Не, ну слухай, ну ён жа можа выйдзе праз год Ну так. ці два. Да. Ну, гэта можна лічыць Ну, эксклюзівам. окей, часовая эксклюзіўнасць. У нынешних вось рэалях гэта можна лічыць эксклюзівам. Ну да, ну короче, хер яго ведае. Ну а Астработ, слухай, будзе цікава, як яны перанесуць Астработ на ПК, улічваючы тое, што табе трэба цалкам выкарыстоўваць магчымасці DualSense. Ну, тыпу, там же ўсё завязана на Так, і гэта, магчымасцях мне DualSense. здаецца, адзіная гульня, якая ўвогуле падтрымлівае ўсе магчымасці, якія ёсць. Гэта адзіная гульня, у якой яны патрэбны, блядь. Ну так. Бо калі Таму што астатнія забілі на гэта струк. Я узяў у руки калі DualSense, я ўсё гэта адключыў, бо яно мне, ну, не трэба, яна перашкаджае толькі. І у мяне есть знаёмы чалавек, які просто набыў спецыйны свісток для Xbox Elite контроллер, падлучыў яго да плойкі і гуляе. Вось. Не, Цудоўна. не магу асуджаць, заебенны контроллер. Адно з самых таких гучных навінаў гэтага тыдня, атрымліваецца, гэта тое, што былі уцечкі, збегі, Уцёкі. Уцёкі, да, як гэта яшчэ назваць, Nintendo Switch 2. Вось, прычым хутчэй за ўсё Пакуль што яны усе ідуць адзін у адзін, як і дагэтуль. Но хутчэй за ўсё яны Арыгінальная, таму што чувакі, якія рабілі даследаванне з Digital Foundry, яны сказалі, што гэта ўсё, па-першае, гэтыя фотаздымкі, там вельмі бачна, што гэта, як так лічыцца, атліўная вытворчасць. Короче, калі вось гэтыя дэталі, яны тыпу робяцца ў спецыяльных формах. Готовы уже. Да, і что, ну, тыпу, зрабіць такой якасці фейк, гэта трэба вкласці вельмі шмат грошай. Вось, ну, там тыпу некалькі десяткаў тысяч даляраў, каб зрабіць вось такой то бок хутчэй за ўсё просто 3D моделька без текстур. Якая 3D моделька? Не, так злілі фотаздымкі самі з гэтага, з вытворчасці. Там ёсць просто фотаздымкі. Так? Да. Короче, что на дадзены момант вядома: верагодныя спецыфікацыі будуць уключаць новы механізм мацавання джойконаў на магнітах. Гэта ўжо вядома, мне здаецца, год як. Вось, 256 гігоў унутранняй памяці, 8-цалёвы экран з тонкімі рамкамі, 12 ГБ аператыўнай памяці. У Xbox Series S 10 гігабайтаў, і неяк працуе, то бок нармас. Вось, таксама на малюнках бы бачна, што будзе мець адразу два порта Type-C. Хутчэй за ўсё, гэта зроблена праз ныццё і незручнасць, што калі ты ставіш на ладаванку свой Nintendo Switch, ты не можаш яго паставіць на стол. Вось, хутчэй за ўсё, там просто бачна, што адзін знізу, адзін збоку, то бок его можна просто падлучыць праз іншы. Ці будзе вельмі дзіўная база? Ці, магчыма, будзе вельмі дзіўная база і ці будзе база. Таму што ты калі памятаеш, мы давно гэта абмяркоўвалі, былі слівы, што ў гэтай базе таксама будзе нейкае железо, якое то на якім можна будзе запускаць нейкія аплікацыі накшталт там Ютубу, Netflix умоўна, і тыпу не абавязкова туды падрубаць Nintendo Switch, каб глядзець гэта ўсё. То бок ён будзе выконваць такую невялічкую ролю ад... Да не, ну слухай, ну гэта дзіўна будзе. Да. Ой, яны будуць Нічога пра кошты не сказана. Вангую, вось 500 еўра, як было спачатку на старце з Nintendo Switch, ён каштаваў 460. Вось, я думаю, зараз будзе 499 і Ну слухай, ну добра, гэта Дарэчы, гэта, мне здаецца, першы раз, калі Nintendo вось так падыходзіць да сваіх прылад. Таму што яны ж заўжды, ну, вось тыпу яны калі робяць новае пакаленне, яны ж яго крыху перабудоўваюць, ну, нібы не крыху, а на палову перабудоўваюць. Вось помні, быў Wii, а потым Wii U, які быў цалкам другім, і вось, тыпу, пасля Wii U был Nintendo Switch. Быў Wii і быў Ці. Да, а дагэтуль быў які там увогуле кансоль. Таму цікава, канешне, што выйдзе. Я, здаецца, на старце яго не буду браць. Я пагляджу, таму што тыпу усе кажуць, што будзе зваротная сумяшчальнасць, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Я не ўпэўнены, што мне зараз трэба яшчэ одна новая кансоль. Таму я можа, ведаеш, можа, яна выйдзе, па-першае, она выйдзе бліжэй до нового года 25, то бок напрыканцы 25 -го года. То бок нам яшчэ год жыць са звычайнымі свечамі. Зараз не выходзіць нічога такого, что Так цяжка на дадзены момант мне жыць са старым свечом. Пиздец, да, нават Я не час ад ведаю, часу забываю, дзе ён стаіць. Ну вось, короче, да. Не, кансоль добра, калі вы шмат вандруеце. Да, гэта, вось, ну, да. гэта вось Просто каб кансоль для вас. Каб убіць час у паездцы, асабліва калі вы вось Мне не ў падабаецца, самалёце. Ломзік недзе пісаў, што ён звычайна ёй не карыстаецца, ён карыстаецца, тыпу, ведаеш, там у чарге у паліклініцы пасядзець, ось, тыпу, пазаліпаць. Бо, напрыклад, той же самы Steam Deck, ну, ён так не працуе, ён, курва, масіўны, блядь. Што б там не казалі пра тую самую немагчымую партатыўнасць Steam Deck'у, не, ён не такі партатыўны, ён не такі зручны, як Nintendo Switch. Switch. Switch, Switch, bitch. Ну як гука. Бля, слухай, от лайтсейбера Switch. Што за на дадзены момант адбываецца скандал у амерыканскай прасторы зорак з Наконт P. Diddy? Так. Педзідзі — гэта адзін з такіх самых вядомых рэпераў. 2000-х. Вось вам нечаканачка наконец. Да, ён быў, короче, чым Чым ён быў, я так разумею, што ён быў не рэжысёрам. Па-першае, чым ён праславіўся? Пі Дзідзі гэта не аўтар хітоў. Пі Дзідзі набываў правы на якісьці вельмі знакамітыя трэкі, туды дапісываў, просто прапаноўваў нейкім вакалісткам просто спяваць іх, вось, і там записываў адзін, ведаеш, напрыканцы рэп куплеты. Там было тыпу Пі Дзідзі feat бла-бла-бла бла бла і не ведаю, там не ведаю, Californication, умоўна. Не было трек Californication, але амаль усе ягоныя трэкі — гэта тыя трэкі, якія ўжо былі вельмі знакамітыя дагэтуль. Вось, і па-першае, ён заўжды сябе вельмі дзіўна паводзіў, таму што калі там паглядзець на гісторыю біфаў розных рэпераў, а Пі Дзідзі гэта першапачаткова рэпер, вось, яго там дзісіў Эмінем і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, яго вінаваціць у педафіліі. Па-першае, яго дома калі затрымлівалі, ёсць відэа, у яго дома стаіць, я не ведаю, там, ну, Я бачу про 30 лубрыкант для детей. Да, і там стаіць там тыпу, не ведаю, 30 тысяч бутэлек ці коль та, просто там, блядь, просто сцены пабудаваныя з гэтага лубрыканту. Можа, ён просто, не ведаю, горкі любіць. Не, там такая фішка, что гэта лубрыкант, які выкарыстоўваецца, у гэты лубрыкант дадаюць экстазі, і тыпу яго выкарыстоўваюць, каб людзей аб'ёбываць незаўважна. Таму што ён вельмі добра прапітваецца праз слізістую. Калі ты дадаеш туды MDMA, то атрымліваецца, што у чалавека пачынаецца эйфарыя. Мне падаецца, нас заблокуюць за гэты выпуск. Кароч, сітуацыя вельмі дзіўная, але больш дзіўна тое, што вельмі шмат зорак пасля затрымання Пі Дзідзі пачысцілі свае інстаграмы, пачысцілі свае твітары і гэтак далей. І тыпу не просто пачысцілі нейкія твіты, а там, напрыклад, Бейонсе, Джей-Зи. Скажу, што Бейонсе неяк вельмі моцна сувязана з ім. Да, яны Бо ён яе вельмі моцна протолкнуў. Адны з лепшых, з найлепшых сяброў, у тым ты і праблема. Вось, і гэтыя людзі зараз пачысцілі, у іх там было там умоўна 3000 пастоў у інстаграме, а зараз нуль, і яны усе зніклі адначасова, і ніхто не разумее, што адбываецца. Вось, і там ёсць даволі жахлівая гісторыя, таму што калі Джасціну Біберу было 15 год, ён, Пі Дзідзі, яму прапаноўваў прыехаць запісаць трэк, і ён 40, а яны на 48 гадзін запіраліся у яго ў доме, і яны заразам пісалі трэк. Короче, некая просто неверагодная сітуацыя. Я дакладна не памятаю, можете загугліць гісторыю. Існаваў гурт Lost Prophets, мне здаецца, ён клікаўся. Ён быў вельмі вядомы, гэта рок-гурт, які граў такое альтэрнатыўнае музло 2000-х. У іх там таксама арыштавалі вакаліста за педафілію. Вось, яму там далі 20 з хуем год таксама турмы, і гэта так вось, гэта вельмі падобная нейкая гісторыя на гэтую. І здаецца, что, ну, Пі Дзідзі там нішто яму зараз не дапаможа, ніякі адвакаты. Там кажуць, што ён амаль не з забойствамі сувязаны. Так, там тыпу зараз нават Майкл Джексон. Зараз вось гэта падобная гісторыя, як памятаеш пра востраў, быў нейкі чувак, які на востраў вазіў там. Да, вось, не памятаю, як яго клічуць, вылецела з башкі. Ну вось, кароч, нешта, і там яшчэ наверх гэты прэзідэнт Амерыкі зволіў там праз вотум недавера мэра Нью-Йорка, таму што ён вельмі там пиздос які блізкі сябр гэтаму Пі Дзідзі, і за некалькі дзён да арэшта Пі Дзідзі ён яму падараваў, ты ведаеш, у Амерыкі есть гэтая традыцыя дараваць ключы ад горада, ён яму падараваў ключ ад Нью-Йорка. Вось, короче, нейкі жах. Цікава. І прычым самае што жахлівае, чувак пиздос які багаты, тыпу у яго прям мільёны даляраў. Можа купіцца. У яго выпадку і з тым скандалам, які пачаўся, хутчэй за ўсё не. Хутчэй за ўсё ён отъедет. Ну, цудоўна, педафілы павінны пакутаваць. Ну то я таксама так лічу, ніякіх спачуванняў ніякаму не? Існуе ну же гэтая тэма вось, ну тыпу ты ведаеш, што з лібералізмом таксама можна перагнуць вельмі моцна, і існуе аграменны рух наконт таго, што педафілія з'яўляецца часткай сексуальнай нормы, як тыпу гэта не является сексуальным разладам, что тыпу, не, гэта не норма. Что тыпу гэта трэба прызнаваць, як, напрыклад, гомасексуалізм, але не. Вось там просто есть такая рэч, як актыўная згода, калі чалавек дае актыўную згоду, не дае актыўную згоду. Ну, 16 год добра, калі ён дае згоду, Ну, добра. Іх же не цікавіць, блядь, 16-гадовыя. Ну, так. Цікавіць 8. Короче, ладно, не вельмі добра, блядь, сканчаць так выпуск. Вось калі ён насамрэч вінаваты, то няхай вось по амерыканскім Хай там і законам здохне. Да, яму могуць уебаць 600 год турмы. Мне здаецца, что у Нью-Йорке няма смяротнага пакарання, але ну тады ці што сядзе. Вось, ну, гэта пиздос, конечно. Хай сядзіць сабе. Да. Так, ладно, давай гэта на нармальнай пазітыўнай ноце. Там спасылкі ў каментарах. Калі падкаст выйдзе, невядома, магчыма, мы яго выпусцім праз 5 тыдняў, калі у нас будзе паменш працы. Да, дзякуй за мову. Што яшчэ дадаць? Дзякуй, што яшчэ тут сядзіце з нами. Дзякуй, што жывыя.